Гэта любоў. Сёння гатоўлю карысны мармелад з 2 інгрэдыентаў. Для першага мармеладу мне спатрэбіцца 400 мл дзіцячага соку. Сок выліваю ў ёмістасць, якую можна паставіць на пліту. Затым дадаю 30 грам жалаціну. Змешваю і пакідаю настайвацца, каб жалацін набрак. А пасля набраклую смесь ставлю на агонь і памешваю да поўнага растварэння жалаціну. Далей разліваю ў формачку для мармеладу ці лёду і ставлю ў маразільнік на 1 гадзіну. Для другога мармеладу мне спатрэбіцца 270 мл фруктовага пюрэ і 30 грам жалаціну. Зноў ж такі змешваю і пакідаю настайвацца, каб жалацін набрак. Набраклую сумесь таксама ставлю на агонь і памешваю да поўнага растварэння жалаціну. Потым выліваю ў форму з пергаментам і ставлю ў халадзільнік на 1 гадзіну. Гатовы мармелад дастаю з формы і наразаю на кубікі. Дарослыя і дзеці абавязкова ацэняць такія прысмакі. Смачна есці, мае любімыя гледачы!